Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін на календары 22 кастрычніка. І далей у праграме мы раскажам пра унікальную выставу, на якой усе экспанаты абавязкова трэба чапаць рукамі. Даведаемся аб тым, што адбываецца ў гэтыя дні за межамі нашай краіны, якія цікавыя тэлепраекты хутка выйдуць на канале Беларусь-3, а напрыканцы даведаемся ў мастацкага кіраўніка тэатра імя Горкага Сергея Кавальчыка, што такое касавы тэатр. І гэта далёка не ўсё, так што заставайцеся з намі. Патрысія Кас у Мінску і тыя гледачы, якія так доўга хацелі пачуць свайго куміра ўжывую, змогуць гэта зрабіць ужо заўтра. Прысвяціўшы некалькі гадоў выкананню песень Эдыт Піаф і класікі 30-х гадоў, Кас выйдзе на сцэну з новымі кампазіцыямі ў сваім фірмовым стылі. У заходняй і ўсходняй Еўропе, Азіі і іншых краінах Патрысія Кас з'яўляецца увасабленнем французскай песні, бо спявачка гэта перш за ўсё сцэнічнае крэда, якое раскрываецца ва ўсёй сваёй пышнасці на сцэне перад публікай. Міжнародны музычны фестываль «Залаты шлягер-2017» пройдзе ў Магілёве з 22 па 29 кастрычніка. Сярод знакамітых рэтра-выканаўцаў у праграме фестывальных канцэртаў заяўлены Ірына Шведава, Юрый Лаза, Ігор Карнялюк, Віктор Рыбін, Наталья Сенчукова, дуэт Бакара, Александр Малінін і, вядома, беларускія артысты Валерый Дайнека, Ядвіга Паплаўская, Анастасія Тиханович, Іскуе Балян, аркестр пад кіраўніцтвам Михайла Фінберга, гурт Камерата і іншыя. А зараз даведаемся, што адбываецца на сусветнай музычнай прасторы. Дуэт MGMT вярнуўся ў музычную прастору пасля 4гадовага перапынку з хорар-відэо пра маленькае цёмнае стагоддзе. Эндрю Ван Вінгартен і Бен Голдсвасер па-ранейшаму спалучаюць псіхадэлічны гук, характэрны для іх ранніх работ. Дзеянне відэа адбываецца ў загадкавым асабняку, а яго сюжэт быццам бы цытуе ўсе класічныя фільмы жахаў адначасова. Рэжысёрамі роліка выступілі Натаніэл Эксел і Дэвід Макнам. Сам трэк – гэта загалоўны сінгл будучай пласцінкі, якая выйдзе ў свет у пачатку 2018 года. У прэм'ерах тыдня другі альбом сольнага праекта ўдзельніка гурта «Бальтазар» Мартина де Волдера. Музыкант больш вядомы пад псеўданімам Вархаус. Бельгійскі дэкаданс-рок натхнёны музыкай Леонарда Коэна, Сержа Генсбурга і Ніка Кейва. Па словах Мартина, новыя песні пісаліся падчас тура, а таксама адпачынку ў Кіргізстане, дзе ён правёў час амаль у адзіноце і размаўляў толькі з мясцовым пастухом. Калі раней музыкант запісваў амаль усе партыі сам, то на гэты раз заваліўся ў студыю разам з гуртом і аддаўся імправізацыі. Класічнай музыцы быць. Амерыканскі квінтэт Балморэй выпусцілі сваю чыстую мову. 6-й альбом сабраў эклектычны набор сучаснай класікі і элементаў пост-року. Наогул, у гучанні гурта выразна пазнаецца фірмовы саунд мінімалістычнай эмбіент-сцэны. Цікава, што пласцінка атрымалася цэласнай, нягледзячы на тое, што акустычныя пералівы змяняюцца электрагітарамі і фартэпіяннымі пасажамі. Для візуальнага складніка гурт запрасіў парыжскага фатографа Клэр Котрэл, якая зняла на тэлефон 2 відэакліпы. А найбольш дапытлівыя розумы чакаюць у гэтыя дні ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі, дзе зараз праходзіць выстава эксперыментаў «Музей навукі». Выстава інтэрактыўная, тут не знойдзецца ніводнай папераджальнай таблічкі «Рукамі не чапаць». Чапаць, круціць, стукаць, церці не проста рэкамендавана, а неабходна. Кожны наведвальнік абавязкова стане непасрэдным удзельнікам доследаў і эксперыментаў. На выставе можна пазнаёміцца з незвычайнымі прыборамі, механізмамі, маятнікамі і драўлянымі галаваломкамі. І ўвесь гэты цуд прысвечаны году навукі ў Беларусі. Працуе выстава да 28 лютага. Заўтра, 23 кастрычніка, вядомыя расійскія акцёры тэатра і кіно Ларыса Ўдавічэнка і Сергей Калеснікаў выступяць у Мінску са спектаклем «Магчымая сустрэча». У ім будзе змешванне жанраў ад тэатра, дзе глядач убачыць вялікі ўрывак з іх сумеснага спектакля, да эстрады, дзе Сергей Калеснікаў выканае і свае песні, і песні вядомых аўтараў. Ад паэтычных выступаў з вершамі Лухавога і Пастэрнака ў выкананні Ларысы Ўдавічэнка да кінанарысаў, якія дададуць гледачу магчымасць успомніць усе ролі акцёраў, пакажуць, наколькі шырокая і шматгранная акцёрская прафесія. Усе жадаючыя могуць у гэтыя дні наведаць выставу «Моднае стагоддзе», якая адчыніла свае дзверы ў Нацыянальным гістарычным музеі. На экспазіцыі прадстаўлены гістарычныя касцюмы з найбуйнейшай у свеце прыватнай калекцыі Александра Васильева.
вядомага гісторыка моды і тэлевядучага праграмы «Модны прысуд». Наведвальнікі выставы змогуць убачыць унікальныя рэчы, уборы ад вядомых куцюр'е і дамоў мод, такіх як Поль Пуарэ, Шанель, Ів Сен-Лоран і іншых майстроў. Сярод экспанатаў вячэрнія і бальныя сукенкі, адзенне для ўрачыстых цырымоній і святаў, касцюмы, якія належалі вядомым артыстам тэатра і кіно. Выстава працуе да 10 студзеня. Заўтра, 23 кастрычніка, на адной са сталічных тэатральных пляцовак можна будзе паглядзець знакаміты спектакль «Камедыя». У гэтым годзе пастаноўцы споўнілася 25 гадоў, і па гэты дзень спектакль працягвае сваю унікальную гісторыю аб няшчасным Дзёмке, яго жонцы Маланкі, аб хітрым Давідзе і пра чорта, які страціў сэнс існавання. Рэжысёры спектакля Андрэй Андросік і Владзімір Рудаў. Якімі навінамі і падзеямі жыве гэтым часам замежжа? Зараз даведаемся. Монблан – другая пасля Эльбруса найвышэйшая кропка Европы. Доўгі час гэтыя заснежаныя краявіды даводзілася бачыць толькі дасведчаным лыжнікам. Цяпер жа пабываць з камфортам можа кожны, у тым ліку дзеці, старыя і інваліды. 1,5 гады таму ў заходніх Альпах завяршылася будаўніцтва праекта Skyway, агляднай пляцоўкі і спецыяльна спраектаваных пад'ёмнікаў. Il progetto Skyway. Праект Skyway нарадзіўся з жадання дазволіць людзям выпрабаваць новыя адчуванні, вопыт заваявання гор. Цяпер людзі могуць убачыць маляўнічыя пейзажы не з вуліцы, а знаходзячыся ў празрыстай кабіне. Падняцца на вышыню ў 3500 метраў можа і стары, і малады. Станцыя Хелбронер літаральна урэзана ў скалу, сыходзіць углыб на 90 метраў. За гадзіну пляцоўка месціць да 800 чалавек. 4 гады днём і ноччу над стварэннем Skyway працавала каманда з 500 рабочых. На перавалачнай станцыі пабудавалі кінатэатр, рэстараны, вінакурню і нават батанічны сад. Але адным з галоўных патрабаванняў была бяспека. Канструкцыю абсталявалі выратавальнымі сістэмамі, якія з дапамогай спецыяльных сродкаў дазваляюць дабрацца да фунікулёра, калі ён спыніўся. Лірычная камедыя з меладраматычным адценнем, спектакль на тым жа месцы ў наступным годзе, чакае заўтра сваіх гледачоў на сцэне тэатра студыі кінаакцёра. Амаральная гісторыя ў 6 карцінах, як значыцца ў аўтарскай анатацыі, напісаная ў 1975 годзе, актуальная на ўсе часы. Таму што гэта адна з самых чыстых і светлых гісторый пра каханне, якая калі-небудзь была расказаная на сцэне. Гумар Бернарда Слейда, жарты і рэпрызы, якія бесперапынна гучаць са сцэны, выклікаюць у глядзельнай зале апладысменты і смех, але ў фінале вочы гледачоў блішчаць ад слёз. Унікальнасць гэтай гісторыі ў спалучэнні лёгкай, анекдатычнай і незвычайнай глыбіні. У Магілёве заўтра пройдзе канцэрт пад назвай «Кінамузыка. Залатая калекцыя». Кінамелодыя – гэта своеасаблівы якар, які адразу ж пранікае ў душу і застаецца ў памяці назаўсёды. Для вас прагучаць лепшыя мелодыі айчыннага і замежнага кінематографа ў арыгінальнай апрацоўцы з удзелам камерна-інструментальнага ансамбля і салістаў Магілёўскай абласной філармоніі. Таксама ў межах канцэрту ў вашай увазе будзе прадстаўлены яркі і багаты па зместу відэашэраг, музыка лепшага сусветнага кіно ў адным вялікім канцэрце. Заўтра адзін са сталічных тэатраў прапануе прэм'еру рок-мюзікла «Запал па тылю». Вялікі балака і гарэза, лацуга і забаўнік бесклапотна хістаецца па Еўропе з песнямі, хітрыкамі і жартамі, не прапускаючы ніводнай спадніцы і заўсёды кажучы праўду ў твар тыранам. Тыль Улішпігель стаў народным героем, змагаром за свабоду, несмяротным духам Фландрыі. Герой сярэднявечча зноў выходзіць на падмосткі ў новым сцэнічным прачытанні. А зараз у прамым сэнсе зазірнем у будучыню. Грандыёзнае міжпланетнае падарожжа з таямнічай і смелай місіяй чакае ўсіх тых, хто прыйдзе 8 лістапада ў Гомельскі культурны цэнтр на спектакль «Трансформеры ў пошуках планеты». Удзельнікамі гэтага неверагоднага шоу могуць стаць гледачы, гатовыя рызыкнуць і адправіцца разам з фантастычнымі персанажамі за межы рэальнасці да невядомых планет. Дзяцей і іх бацькоў чакаюць неверагодныя прыгоды. У інтэрактыўным шоу можна даведацца, як уладкаваны сусвет пазнаёміцца з незвычайнымі іншапланетнымі насельнікамі. А якія ж трансформеры без ультрасучасных гаджетаў? У персанажаў будуць высокатэхналагічныя вынаходкі, лазары, ультрафіялет, неонавыя касцюмы і шмат чаго іншага.
9 лістапада ў Брэсце адбудзецца канцэрт гомельскага эстрадна-сімфанічнага аркестра. Разам з творамі сімфанічнага жанру аркестр прадставіць публіцы папулярныя эстрадныя кампазіцыі, народныя песні з сучаснай апрацоўкай, урыўкі з мюзіклаў, рок-опер, упадабаную музыку з кінафільмаў. Канцэртныя праграмы аркестра – гэта своеасаблівыя міні-спектаклі з чаргаваннем інструментальных і песенных нумароў, разлічаныя на розныя ўзроставыя катэгорыі гледачоў. Шчырасць мелодый, класічныя формы, сумяшчэнне рэальнасці і ілюзій дапаўняюцца ноткамі джаза, року і эстрады. Тэлеканал «Беларусь-3» віншуе мастацкага кіраўніка Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага Сергея Кавальчыка з прысваеннем звання «Заслужаны дзеяч мастацтва Рэспублікі Беларусь» і з юбілейным сезонам у тэатры. Мы сустрэліся з Сергеем Кавальчыкам, каб паразмаўляць пра тыя спектаклі, якія будуць адчыняць тэатральны сезон, пра яго адносіны да паняцця «касавы тэатр» і многія іншыя тэмы. Здравствуйте, Сергей Михайлович. Телеканал «Беларусь-3» поздравляет вас с присвоением звания «Заслуженный деятель искусств Республики Беларусь». После подобного признания заслуг просыпаешься с какой-то новой ответственностью за театр? Конечно, потому что любое признание заслуг, оно мотивирует художника, чтобы идти дальше. Заслуженный деятель искусств Республики Беларусь — достаточно почетное звание. Я благодарен нашему государству за высокую оценку. Юбилейный сезон театра открыл спектакль «Подводники. Трагедия». Следующая премьера театра – это спектакль «Знойные мамочки. Комедия». Как вам удается так переключаться? Легко ли это? Дело тут не в легкости или в тяжести работы над противоположными материалами. Дело в том, что как ты видишь театр. Я вижу наш театр широкоформатным. То есть сегодня мы играем трагедию, завтра мы можем сыграть мюзикл, послезавтра яркую комедию, а еще после драму, например. В этом, мне кажется, есть ключ, пружина зрительского интереса. Вы ведь признавались в приверженности к традиционным формам. Каждому новому спектаклю я стараюсь находить ту форму, которую мне подскажет автор. Скажем, Шекспира нужно ставить в достаточно условной среде. Если ты слишком радикален будешь, это будет нелепо. Если ты уйдешь в историческую часть, это будет немножко архаично. Поэтому нужно в вопросе формы слушать, как звучит автор в наше время. Многие идут на скандальные постановки. Допустимы ли они в русском театре? Есть разные формы скандальности. Скандальность все-таки академического театра должна быть одна. Она не должна перешкаливать за скандальность экспериментального авангардного театра. Все-таки должно существовать традиционное искусство как мерило белого. Тогда на его фоне мы будем ярче понимать эксперимент. И на фоне эксперимента тем самым будет ярче просвечиваться ценность традиционного репертуарного театра. Судя по вашим ответам, юбилейный сезон в театре пройдет достаточно ровно. Или все же чем-то нас удивите? Вы уже сами сказали, сначала «Подводники» — это достаточно креативный драматический спектакль. «Знойные мамочки» — это типичная бродвейская комедия, это дуэт блестящих народных актрис Беллы Амовны Масумян и Ольги Клебанович. Дальше у нас совершенно молодой режиссер, выпускник Хейфица Павел Пронин ставит Зойкину квартиру. Может быть, с точки зрения истории театра он не будет революционным экспериментом, но для нас это некая новация. Потом у нас Дмитрий Астрахан с Олегом Даниловым, «Четвертая планета». Это линкоры кассового театра. А дальше очередь за Борисом Луценко и Валентиной Ереньковой. Это уже следующий год. Дай бог нам 30 ноября провести наш концерт юбилейный. Дальше будем смотреть. Спасибо, Сергей Михайлович. Новых горизонтов и свежей крови театру. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале «Беларусь-3».